Кузьма Чорны. Пошукі будучыні. Першая частка. Раздзел 2.1. Зіма ў 1920 годзе пачыналася вельмі рана. Ужо ў пачатку лістапада станавіўся сухі холад, а пад сярэдзіну таго ж месяца нападаў змёрзлы і сцёрты ветрам на муку снег. Сухія вятры дзьмулі да канца лістапада. Скрозь у полі снег пазганяла ў лагчыны і прыдарожныя рыштокі. Поле асталося голае, толькі дзе-нідзе прыснежанае. Скрозь тырчала пачарнелая ржышча і месцамі нават з крохкім зелянівам нез'едзенай жывёлай, высушанай марозам травы. Дзіўная пачыналася зіма ў гэтых месцах. Бярозавы гасцінец, што ішоў цераз Сумліч з усходу на захад, ляжаў пад снегам, але на 2 крокі ўбок ад яго былі голыя палявыя прасторы з іржэв'ем і раллёй і жоўтыя зеленаватым адценнем паплавы. Рэчкі цяклі пад чыстым лёдам, і праз яго свяцілася жвірыстае дно і багавінне з вечным сваім павольным рухам. Сонца свяціла цэлымі днямі, і водбліск яго на голым полі будзіў успаміны аб былым зіхаценні летніх дзён. Ад Сумліч на захад гасцінец праходзіў праз дробны горад Нясвіж. Паміж Сумлічам і Нясвіжам па гасцінцы ёсць яшчэ некалькі мястэчак, і апошняе з іх к Нясвіжу Цімкавічы. На сярэдзіне ж дарогі паміж гэтым мястэчкам і Нясвіжам стаяла тады старая карчма, як і належыць ёй з стадолай і прасторнай хатай на падлозе і з бакоўкамі. Карчма стаяла пры самым гасцінцы на ўездзе ў сяло Кукавічы і называлася Кукавіцкая карчма. У першыя месяцы пасля міру з Польшчай, зімою 1920 і 1921 гадоў, пакуль не вызначана была і не адзначана цвёрдая лінія граніцы з Польшчай, гэтая карчма была тым пунктам, на які арыентаваўся кожны, хто хацеў цвёрда дазнацца, дзе савецкая зямля, а дзе ўладанне польскай дзяржавы. Калі па гасцінцы ты ступіш ад карчмы крок на захад, дык апынешся ў польскай дзяржаве, а крок на ўсход будзеш на савецкай зямлі. Тады не было яшчэ ні пагранічнікаў, ні пагранічных заставаў і, можа, нават і цвёрда вызначанай дзяржаўнымі планамі засылкі шпіёнаў. Хто ведае з нас, простых людзей? Можа, тады аб гэтым толькі пачыналі думаць у міністэрскіх кабінетах. А ўрэшце за факты не паручуся, чаго не ведаю, таго не скажу. Такія словы, як шпіён, дыверсант, кантрабандыст, тады яшчэ ў гэтай мясцовасці не ўбіліся ў вушы народа. Што ж наогул да еўрапейскіх народаў, то гарадскія малатабойцы і сталявары, механікі і слесары, шаўцы і пекары, і сельскія земляробы ў той час або з радасцю варочаліся дадому, або яшчэ марылі аб гэтым. У нашы дні спрабавала забытаваць пропаведзь, што кожны народ любіць вайну. Горкая практыка паказала, што ваяўнічае геройства народа нараджаецца і выпрацоўваецца не ад замілаванасці да рэк крыві на полі вайны, а ад неабходнасці сцерці з твару зямлі такую погань, якая ў нашы дні ў вобразе Гітлера заявіла, што нармальны стан мужчыны вечна быць у вайне. Гэтая пропаведь спазнілася на мільёны год. Што ж да скопішча тых валасатых нашых продкаў, якія яшчэ мелі пляскаты лоб і вечна ваявалі адзін з адным, каб адзін аднаго есці нават без перцу і солі, то нават далучыўшы да іх усё гітлераўскае войска, наўрад ці льга назваць усё гэтае зборышча народам. Гэтая развага мела б у тыя часы да Кукавіцкай карчмы тое дачыненне, што ў ёй тады часта падначоўвалі людзі, ваяўнічы дух якіх абмяжоўваўся радасцю аб тым,
што скончылася вялікая вайна, якая займала паўсвету, паканчаліся меншыя войны, а ў гэтых вайна з Польшчай. А на 1/6 часціне зямлі прагучала на ўвесь свет. Мір народам. Можа, нарэшце хоць спакойна дыхаць льга стане. Хтосьці, начуючы ў кукавіцкай карчме, напісаў у ёй на сцяне, як бы на ўспамін тутэйшым людзям, сваё прозвішча і слова радасці, што варочаецца ў родны кут да блізкіх і родных. З гэтага прыкладу пайшлі і больш тут пісаць на карчомных сценах. За 6 год вайны і за 2 акупацыі на гэтай бітай дарозе перавярнулася бездань людзей. А кажуць жа, што кожны чалавек – гэта цэлы свет. Як толькі маглі ўмясціць на сабе гэтулькі надпісаў сцены гэтай старой будыніны. А апошнімі днямі лістапада, месяца 1920 года, калі сухі скавыш ламаў на гасцінцы бярозавае голле, змятаў з поля апошні снег і скавытаў у коміне кукавіцкай карчмы, перад самым вечарам нейкі падарожны, з такім змучаным тварам, што на ім ужо страцілася пячаць чалавечага вобліку, роўнай хадой ішоў гасцінцам з захаду на ўсход. У тыя хвіліны, калі сонца вісела над самым лесам, ужо гатовае спусціцца за яго, чалавек падышоў да самай карчмы і абышоў яе навокал. Уваход у карчму і ўезд у стадолу былі проста з гасцінца. За задняй карчомнай сцяной было выгараджана жэрдкамі месца, падобнае і на двор, і на агарод. Чалавек успёрся локцямі на гэтую агароджу і так стаяў у задуме. Рыжая карова траслася з холаду і тыцкалася пысаю мерзлыя грады, дзе яшчэ ставаліся рэшткі скарэжанага на марозе капусніку і бурачніку. Карова шукала яды. Чалавек доўга глядзеў на яе і ўсё стаяў. Магло здавацца, што яму вельмі соладка стаяць на холадзе. Яно і можа быць, бо кожны яго рух сведчыў, што ён быў такі змучаны, што яму соладка было стаяць у нерухомасці. Можа, чалавек крыху адпачыў стоячы, бо праз нейкі час вочы яго як бы ажывіліся, і як бы развясельваючы сам сябе, ён сказаў: «Усё на тым самым месцы. І карова тая самая. Дай жа Божа, каб і дома ўсё было ў шчасці і радасці. Ах, Божа мой, Божа, колькі было бадзяння і пакуты. Жартачкі, цэлыя гады». Ён уздрыгануўся, адарваўся ад плота і рушыў у карчму праз чорны ці задні ход з агарода. Здавалася, што ў гэтым чалавеку няма і кроплі крыві. Твар худы і выцягнуты нос. Здавалася, што скура на твары хутка стане празрыста, як шкло, і праз яе льга будзе ўбачыць чалавека ўсярэдзіне. Кароткая шчаціня выстрыжанай барады тарчэла ва ўсе бакі. А адзежа, адкуль толькі ён мог і назбіраць яе? На нагах падшытыя кавалкамі скурата лапці, нагавіцы нямецкія, салдацкія і вылатаныя дзесяткамі разнакаляровых кавалачкаў. Кароткая вопратка, можа, нават і на ваце, цывільная, з плеч простага чалавека, якога-небудзь рабочага або панскага парабка, міжнацыянальнага і разам няпэўнага выгляду, падпяразаная вяроўкай. А шапка – рэшткі польскай канфедэраткі, без казырка, з адарванымі рагамі і залатанымі дзірамі на месцы іх. Пад гэтым падабенствам галаўнога ўбрання на галаву была закручана і закрывала вушы ні то хустка, ні то ручнік,
брудны і дзіравы. Усё гэта тырчала гузамі і камякамі на чалавечай галаве. Гэты чалавек увайшоў у карчомную кухеньку, дзе в адзіноце сядзеў за сталом у адных сподніках і чорнай камізальцы стары карчмар, падобны да Майсея. Ён браў з талеркі вывараныя косці і абсмоктваў іх. Чалавек згроб з галавы канфедэратку з дзіравым ручніком, пацёр вушы і прывітаўся з карчмаром. «Здароў, Шымха! Жывеш? Можа, і пазнаеш мяне? Не пазнаеш? Сумліч! Бывала, калі вязу што або каго ў Няшвіж, дык заўсёды начаваў або папасваўся ў цябе. Не пазнаў? Чаму не? Сумліцкі не вада. Але ж вайна з цябе і штуку вырабіла. Ні да кога і сам да сябе ты цяпер не падобен. Адкуль жа ты куды ідзеш? А ты як жыў? Як жыў, усяго бывала. Тут жа і немцы былі, і палякі былі. А кожны ж прышэлец ідзе на чужую зямлю не на тое, каб што-небудзь прынесці ёй, а каб сабе з яе ўварваць. А цяпер жа не канец яшчэ. Я апынуўся ў шчыліне паміж дзвюма дзяржавамі. Стадола і хата стаяць на савецкай старане, а града з рэдзькаю пры хаце і прызба пад вокнамі – гэта Польшча. Я яшчэ чакаю, што хлеў, дзе стаіць карова, будзе абвешчаны нямецкім, а унь тая бяроза на гасціцы ангельскай. Я табе зайздрошчу. А адкуль бы ты не ішоў, то ты ідзеш у свае Сумлічы. А калі нават твая там хата і згніла да рэшты, ты ўсё роўна ідзеш дадому. А мне трэба адсюль выбірацца. Цяпер жа рэвалюцыя. Ты набярэш зямлі і паставіш хату. Ты адпакутаваў на вайне, але тваё шчасце прыйшло да цябе. А я праз усё жыццё збіраўся ехаць за мора в Амерыку. А цяпер позна. Адкуль ты ідзеш? Іду з нямецкага палону. Што ж ты так запазніўся? Унь адзін Кукавіцкі даўно ўжо як дома. Мала што. Той можа з прычыны мірнага дагавору, а я з лагера ўцёк яшчэ да міру з немцамі. Да Польшчы дабраўся, а з Польшчы ледзь выбраўся. У лагерах цяжка было выжыць, але і палякі такія заядлыя, што разоў некалькі ў турму саджалі, калі лавілі на дарозе. Лічылі мяне за нейкага такога, хто хоча згубіць іх у васкрослую дзяржаву. Так усё і дапытвалі мяне. А ці не маю я намераў пусціць на паветра цэлую дзяржаву? А, Божа мой, нашто мне польская дзяржава? Яна мне патрэбна не больш, як Англія разам з Францыяй, Амерыка і Турэччынаю прыдачу. Бойцеся, кажу, Бога. Пазбірайце вы, кажу, золата з усяго свету, зрабіце з яго трон, пасадзіце на яго мяне кіраваць паўсветам. А каб увесь свет выхваляў мяне, дык я перад вамі буду прасіцца і маліцца. Пусціце, калі ласка, дайце мне шчасце спаўсці з гэтага трона. Я колькі год жыта не сеяў, кала нават не зачасаў. У кузні коня не каваў, у млыне мукі не малоў, ралі не нюхаў, ботаў не мазаў, капусты не сёрбаў. Не наслухаўся волю, як песні спяваюць.
як людзі па-людску гавораць. Вочы яго пачырванелі. А ў мяне ж у сумлечы асталася адна, як ёсць малая волечка. Што яе ўжо на свеце даўно няма, гэта ўжо няма чаго і казаць. Бог дасць, нейк выкідалася. Як? Пакінуў адну ўжо колькі год таму, дзіця горкае. Пройдзем далей адгэтуль, прыйдуць дзеўкі, дадуць табе гарачага есці, тады будзеш спаць да раніцы. Дарога яшчэ табе вялікая. Удвух яны ўвайшлі ў карчомную хату. Карчмар сеў на лаву, а Нявада прыпёрся плячыма да печы грэцца. Ён змагаўся з дрымотаю. Соннымі вачыма ён аглядаў здаўных знаёмыя яму сцены. Ён разбіраў там надпісы, некаторыя былі размашыста напісаны ці выразаны ножом. Каб хутчэй перабыць чаканне, ён прачытваў іх моцным шэптам. Адзін надпіс быў вось які. «Памажы мне, Божа, знайсці дзверы ў маю будучыню. Граф Палівоцкі». Нічога гэты надпіс Нявадавай душы не сказаў, і на твар яго нічога жывога не адлюстравалася. Трагедыя нейкага невядомага Палівоцкага, які не мог знайсці дзвярэй у сваю будучыню, была вельмі далёкая ад розуму і сэрца гэтага чалавека, які праз каторы ўжо год сам таіў у сабе ўласную трагедыю і цяпер, варочаючыся да свае волечкі, баяўся, што знойдзе там, можа, нават сляды цяжкай драмы. Як бы там ні было, ён холадна прачытаў яшчэ некалькі надпісаў і паглыбіўся зноў маўклівае і дрымотнае чаканне. Тым часам стары гаспадар карчмы ў задуме пачаў пагойдвацца на лаве ў бакі і замармытаў сабе пад нос нейкую песеньку ці малітву і глянуў на Няваду. Цяпер, кажуць, сумлечы разбудоўвацца пачалі панскімі лясамі. О, колькі такіх, як гэты Палівоцкі, за гэтыя часы бралася гасцінцам на нясвіж праз маю карчму, ратуючыся ад рэвалюцыі. А што гэта за Палівоцкі такі?